свет кпить таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Вера в Божу милосердность дає впевненості нам, что за нами в часе смерти нашей прийде Иисус сам. Езу Тобі віру, змалку дён моих, Езу Тобі віру, хоть свет кпить с таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Тяжких хвиль життя хвилинах не упадай у розпач ти, вера в Божу милосердность Тебе выведет с журбы. Езу Тобі віру, змалку дён моих, Езу Тобі віру, хоть свет кпить с таких. Я Твоя уласность, у мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. Прагну, Езу, быть с Тобою, все життя Тобі отдать. Прагну Божу милосердность тим, хто в смутку обвіщать. Єзу Тобі віру, змалку дён моих, Єзу Тобі віру, хоть свет кпить с таких. Я Твоя уласность, збав мяне прошу, и в опеце чулай май мою душу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен.
Пан з вами. и с духом Твоим. Усе мы сёння сабраліся, каб пачуць Божае Слово і даць Богу хвалу. Гэтае слово, якое мы чуем кожную нядзелю, падобнае да зерня, якое Бог кідае ў глебу нашага сэрца і перамяняе наше жыццё. Давайте уважліва слухаць Божае Слово, радасна дзякаваць за ўсе абяцанні збаўлення. Усё, аб чым гаворыць Святое Пісанне, было выканана і будзе выконвацца ў нашым жыцці, калі мы прымаем з вераю Слова Бога. Часто мы ў сваім жыцці бываем як дрэнная зямля, і насенне Божага Слова не прымяняе нас, і наше жыццё не прыносіць добрага ўраджаю. Перапросім Бога за грахі, таму што толькі Ён дае нам ласку, каб мы прынеслі плён добрага жыцця. Гэта найсвяцейшую ахвяру я ахвярую інтэнцыі памерлых Баяровіч Андрэя і Вольгі, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Спавядаюся Богу всемагутнаму, браты і сёстры, я вельмі думкаю словом И занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельмі вельми вялікая великая віна. вина. Прашу на свяцейшую Завсюди, Панна Марія, усіх ангелів святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь светло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить ихняй веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе ударить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісая. Так каже Пан. Подобно як дощ, і снег падає з неба, і туди не вертається, але поїть землю і робить її уродливой. І вона родить, приносить плен сейбіту і хліб для того, хто єсть. Так і слово моє, якое выходит с устнов моих, не вернется до меня без плену, покуль не исполнится тое, что я хотел. И с поспехом не досягне того, для чего я послал его. Это Слово Божие. Зерне у
добрую землю и принесла плен. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Ты навідваєш землю і насичаєш вільгаттю, щодра її узбагачаєш. Божий поток наповнений водою, ти вирощуєш збожа. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Бо так подрихтовав я є, напоїв я є борозний, виравнав скипи, размягчив я є дождями, благословил я е рослинность. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Ты год венчаешь ласковостью своей, стежки твои струменять стуком, струменять на паши у пустыни, а узгорки подпиразваются радостью. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Луги опранаются устатки, долины покрываются збожем, ускликают яны и спевают. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, думаю, што цярпенне цяперашняга часу нягоднае той славы, якая павінна выявіцца ў нас, таму што надзея стварэння чакае адкрыцця сыноў Божых. Стварэнне пакарылася марнасці недобраахвотна, але праз таго, хто пакарыў яго, у надзеі, што і само стварэнне вызвалена будзе з няволі тлення дзеля свабоды хвалы дзяцей Божых. Мы ж ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы ўсынаўлення, выкуплення цела нашага. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Зерне это Божие Слово сеет Христос. Кожний, хто знойде Його, буде жить навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання
Читание Святое Евангелие поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. І сабралася каля яго мноства народу, так што ён увайшоўшы ў човен і сеў, а ўвесь народ стаяў на березе. І шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: «Вось выйшаў сейбіт сеяць. І калі ён сеяў, адныя зярняты упалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і паклявалі іх. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж зайшло сонца, яны завялі і з-за таго, што не мелі каранёў, засохлі. Іншыя зярняты ўпалі ў церні, і выраслі церні і заглушылі іх. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён. Адно ў 100 разоў, другое 60, а іншае ў 30. І падышоўшы, хто мае вушы, няхай слухае. І падышоўшы вучні, сказалі яму: «Навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях?» І ён сказаў ім адказ: «Таму што вам дадзена ведаць таямніцы владарства нябеснага, а ім не дадзена. Бо таму, хто мае, дадзена будзе, і атрымае дастатку, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць і не бачаць, слухаюць і не чуюць, і не разумеюць. І спаўняецца на іх прароцтва Ісаі, якое кажа: «Слухаць будзеце, а не зразумееце, і вачамі глядзець будзеце і не ўбачыце, бо зацвярдзелае сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма і не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам і не навярнуцца, каб я здаравіў іх. І шчаслівыя вочы вашы таму, што бачаць, і вушы вашы таму, што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі. Вы ж паслухайце значэнне прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства і не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеяна ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеяна пры дарозе. Пасеяна на камяністых месцах – гэта той, хто чуе слова і адразу прымае яго з радасцю, але не мае ў сабе кораня і не сталы. Калі ж за слова пачынаецца уціск ці пераслед, ён адразу адступаецца. Пасеяна ў цернях – гэта той, што чуе слова, але клопаты гэтага веку і зманлівасць багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплодным. І пасеяна ж на добрай зямлі – гэта той, хто чуе слова, разумее, ён і прыносіць плён, адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы ў 30. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, у сваім вучэнні не раз мы чуем, як Христос часта звяртаецца да розных вобразаў з паўсядзённага жыцця, прыроднага свету вакол нас. І ён выкарыстоўвае гэтыя простыя прыклады, каб дапамагчы нам зразумець Слова Божае, з якім звяртаецца да кожнага з нас. І ў сённяшнім Евангеліі Езус распавядае гісторыю пра сейбіта, які выйшаў сеяць насенне. Частка насення, як мы з вамі пачулі, упала на дарогу, частка на камяністае месца, частка сярод церняў, а частка на ўрадлівую глебу. Тое ж самае насенне было пасеяна паўсюль, але яно дало багаты ўраджай толькі ў добрай глебе. Насенне, якое мы пра сёння пачулі, уасабляе сабе Слова Божае, якое Бог звяртаецца да кожнага з нас. Глеба сімвалізуе нашае сэрца. Аднак варта адзначыць, што і ў гэтай прыпавесці важная не толькі глеба, але важна таксама і насенне, якое засейваецца ў гэтую глебу. Езус параўноўвае Слова Божае з насеннем таму, што яно валодае жыццём і сілай расці ўнутры сябе. Бо Слова Божае яно жывое, і Слова Божае яно дзейснае. Яно мае сілу пераўтварыць чалавечае сэрца
нават калі гэтае сэрца здаецца і ўжо цвёрдае, камяністае, а можа часам заросшае цернямі. Бог ніколі не перастае сеяць сваё слова, сваё благаслаўленне і цярпліва працуе праз сваю ласку ў чалавечым сэрцы і чакае, што чалавек сам адкрые сваё сэрца на Пана Бога. Некаторае зерне падае на ўтрамбаваную сцежку, і яго зрываюць птушкі. Гэта сімвалізуе чалавека, які пачуў Евангелие, пачуў Слова Божае, але не дазваляе яму пранікнуць у сваё сэрца. Сэрца закрытае, не хоча адкрыць для Пана Бога. Такі чалавек можа быць заклапочаны сваімі справамі, абыякавы часам да Бога, або часам і перакананы, што яму не патрэбна яго кіраўніцтва, што Бог не патрэбны яго жыцці. І Слова Божае тады не ўкараняецца і хутка забываецца. Такі чалавек можа прысутнічаць, можа раз у год на святой імшы, можа яшчэ радзей, і чуць прыгожую пропаведь, але выйшаўшы з касцёла, ён ужо нічого не памятае, бо што было сказана, і не спрабуе прымяніць гэтае пасланне ў сваім жыцці, бо яму гэта не патрэбна. І калі насенне падае на камяністую глебу, як мы пачулі, яно спачатку хутка ўзыходзіць, бо глебы мала, аднак калі ўзыходзіць сонца, расліна засыхае. Гэта ілюструе чалавека, які з энтузіязмам прымае Пана Бога, прымае, альбо чыя вера не мае глыбокіх каранёў. Гэта павярхоўная вера, сутыкнуўшыся з рознымі цяжкасцямі, пакутамі, насмешкамі. Часам патрабаваннем Евангелія такі чалавек лёгка здаецца. Напрыклад, хтосьці можа вырашыць штодня маліцца пасля якісьці, можа, рэкалекцый, или, можа, чагосьці, што здарылася ў яго ў жыцці, але кінуць гэта праз некалькі дзён і-за недахопу часу, але асабліва недахопу той стараннасці, з якой ён павінен гэта рабіць. І далей насеннем, як мы пачулі, падае сярод церняў. Яно расце, але ім заглушаецца. Гэта церні ўвасабляюць жыццёвыя клопаты, імкненне часам для кар'еры, яна галоўная становіцца, можа да заробку грошай, камфорту і розных задавальненняў. І гэта сведчыць пра падзеленае сэрца. Чалавек, які не адкідае Бога цалкам, але і дазваляе іншым справам браць верх у яго жыцці. У выніку яго вера слабее і не прыносіць тых пладоў, якія патрэбныя. І хтосьці можа верыць у Бога, але быць настолькі паглынутым працай, пакупкамі, сацыяльнымі сеткамі або забавамі, што не знаходзіць часу на малітву, але самага горай, калі не знаходзіць часу на сям'ю, а ўжо не гаворычы пра духоўны рост, якім павінен узрастаць кожнага дня. І нарэшце мы пачулі, што насенне падае ў радлівую глебу. Добрая глеба прымае насенне, дазваляе яму расці і прыносіць уражай. Гэта сімвалізуе чалавек, які слухае Слова Божае, разумее яго, разважае над ім і ўжывае яго на практыцы. Гэта сэрца адкрытае, адкрытае для Бога. Гэта не азначае дасканалага чалавека, а хутчэй таго, хто штодня імкнецца. Імкнецца жыць паводле Евангелія і даверу Богу нават сярод тых цяжкасцяў, якія сустракаюць яго ў жыцці. І такі чалавек рэгулярна стараецца чытаць Святое Пісанне, маліцца. Той чалавек нясе радасць, дапамагае іншым, імкнецца прымаць рашэнне ў адпаведнасці з тым вучэннем, якім нас вучыць сам Бог. І добрая глеба не азначае ідэальнае сэрца, свабоднае ад усіх слабасцей, бо як мы не раз будзем чытаць пра святых, пра іхнае жыццё, то нават святыя перажывалі моманты такога сумневаў, часам няўдач у сваім жыцці, у сваім зрастанні ў святасці. Але добрая глеба азначае пакорлівае сэрца. Сэрца, якое дазваляе Богу працаваць і пастаянна вяртаецца да яго, не гледзячы на свае недасканаласці, не гледзячы пра тое, што часам падае гэты чалавек у сваім развіцці духоўным. І прыпаведзь пра Сейбіта паказвае нам розныя адносіны. Розныя адносіны людзей да Пана Бога.
людзей, якія прымаюць Слова Божае, а якія не. Людзей, якія адкрываюць сваё сэрца, а некаторыя не хочуць яго адкрыць. І адно і то ж самае насенне падае на розныя тыпы глебы, але яно дае багаты ураджай толькі у добрай глебе, у той, якое прыгатаванае. І Езус распавядаючы гэтую прыпавесць, не для таго, каб мы асуджалі іншых. Не. Ён для таго, каб мы маглі выправаць сваё уласнае сэрца. Каб мы сабе паставілі пытанне, якое ў мяне сэрца. Можа, часам яно бывае камяністае, можа, часам у ім растуць церні, калі мы грашым, але нам трэба яго заўсёды з кожным днём старацца перамяніць, прыняць Пана Бога сваё жыццё і крочыць нашай дарогай дасканаласці. Кожны з нас часам можа быць, як я сказаў, сцежкай той камяністай, але кожны з нас павінен зрабіць, каб наша сэрца сталася тым урадлівай глебай, у якой прарастае Слова Божае. Сакраманты гэта асабліва дапамога ў гэтым падарожжы, бо ў Эўхарыстыі, сакраманце, Хрыстос умацовае нашыя сэрцы сваім целам і крывёю. У сакраменце пакаяння, паяднання Ён ачышчае нас ад нашых грахоў і дапамагае нам выдаліць камяні, выдаліць тыя церні, пра якія гаворыць сённяшняе Евангелие, якія перашкаджаюць росту нашага добра, росту нашага сэрца. Сакраментальная ласка дазваляе нам больш верна ісці за Христом і прыносіць самагалоўныя плады нашай святасці. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай мы станем урадлівай глебай, якая прынясе ураджай. Ураджай добра, любові, святасці, не дзякуючы нашым уласным сілам, але ў першую чаргу дзякуючы ласцы Божай, якую мы атрымоўваем у сакраментах, і з якой мы імкнемся супрацоўнічаць на кожны дзень нашага жыцця. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога. Небачнага і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба І ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых, жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Богу, які даў нам добрую навіну і кожны дзень дае нам слова жыцця, з верай занясём нашыя просьбы. Слово Божие падобна да зярнятаў. Молімся, каб заўсёды хапала тых, якія будуць сеяць Слово Божие. Цябе просім. Слово Божие з'яўляецца эфектыўным. Молімся, каб, калі мы слухаем Слово Божие, яно перамяняла наше жыццё. Цябе просім. Слово Божие ёсць святло. Молімся за місіянераў, каб неслі святло Евангелия у місійныя краіны. Цябе просім. Слово Божие абвяшчае правду. Молімся, каб усе ў гэтым Слове Божым
знайшлі адказы на складаныя праблемы жыцця. Цябе просім. Слова Божие прыносіць жыццё. Молімся за памерлых, асабліва за Баяровіча Андрэя і Вольгу, якія на зямлі слухалі Слова Божае, каб мелі жыццё вечнае ў небе. Цябе просім. Слово Божие упало сёння ў глебу нашых сэрцаў. Молімся, каб яно нас перамяніла і адорвала жыццём, надзеяй і праўдай. Цябе просім. Боже, выслухай наши молитвы, які да Цябе з верай прыносім. Праз Христа, Пана нашага. Боже наш Ойче, просим, прийми гэты хлеб и вино, наши дары, плен працы рук людских и плоды земли. Боже наш Ойче, просим, прийми. Боже наш Ойче, просим, прийми. Боже наш Ойче, просим, прийми все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Ойче, просим, прийми. Боже наш Ойче, просим, прийми. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру свят Твоїх, на прославлення ім'я Твоєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего костела, перемени их духовный посел для Твоих верных, как примаючи гойны узрастали у святости, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами, И с Духом Твоим. у гору серце, Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім наражэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішыў нашы грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойче, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спасаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас, за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збавлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам, усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці за Свяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, за святымі апостоламі усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас з усяго злога. Дай ласкаў супакой дні нашы, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленная, пакліканая на вячэру ягоную. О, Пані, Я не варты, каб ты ўвайшоў. але скажи Толькі слова, і будзе буде. аздароўлена душа моя. Бог человеком стал для нас, перемянить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ты воскрес на третий день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу супокой. Надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу супокой. Надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молимся. Умацаваныя Твоімі дарамі просім Цябе, Боже, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас зрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем в сераду 15 ліпеня успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла.
Гэта дзень імянінаў нашага біскупа Ўладзіміра. Молімся ў гэты дзень за дастойнага імянінніка. Гэта таксама 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці. Ад 14 гадзіны магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, у 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці. Чацверг, 16 ліпеня, успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Гэта таксама тытул капліцы ў Гародніках. Адпустовая святая імша ў капліцы ў 17 гадзін вечарам. Субота, 18-го, успамін мучаніцкай смерці благаслаўлёнай Мар'яны Бернацкай, святароў жыхароў Гродна і ваколіц расстраляных 13-16 ліпеня ў 1943 годзе. Субота і нядзеля, 18 і 19, адпустовыя ўрачыстасці ў Гудагаі ў гонар Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Праграма ўрачыстасці знаходзіцца на інфармацыйным плакаце, які можаце знайсці на дошцы парафіяльных аб'яваў. Айцы-кармеліты сардэчна запрашаюць да ўдзелу ў урачыстасцях Маці Божай. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках о гадзіне 14. Таксама хацеў бы шчыра падзякаваць усім удзельнікам пілігрымкі ў Тракелі, якая у гэтым тыдні вырушыла з нашай парафіі, ішлі да Маці Божай, не заўсёды дапасавала добрае надвор'е, але бадзёрыя і з добрым настроем, часам на мяжы адчаю, але дайшлі. Таму вялікі дзякуй усім, хто ўдзельнічаў. У асаблівы спосаб хацеў бы падзякаваць ксяндзу Раману за арганізацыю гэтай пілігрымкі. Дзякую вам, дарагія браты і сёстры, за ахвяраванні, якія складаеце на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі, якія прыносіце на плебанію. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Людміла Маслоўская, 54 гады. Паліна Трэпет, 15 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым нова распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў. Жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае благаслаўленне. Пан з вами. За духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, няхай живе поміж нас, няхай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для всіх, хай і